Запускаем translation. Так, что у нас тут есть в прямых трансляциях? Окей. Запускается. Все, мы в эфире. Мы в эфире, друзья, наконец-то. Добрый усім вечер. Так, не понял я. Тут И опять. вітання. Привитание. Так, сейчас пока люди собираются, Андрей, что-то опять у меня тут, ну, не то, что сломалось, но что-то я опять подтупил и ставлю вот сейчас опять вот так. Я уже как бы так. Вот так. Зараз вы там аккурат. Все, отлично. Добрый вечер, поважаныя сябры. Вы прысутнічаеце на чарговым выпуске Дыяспары Лайв. Ось, і мы пачынаем прамы эфір. У гасцях у мяне сегодня Андрей Колас, беларус, жыве ў Варшаве. Вось, гісторык. Наколькі я зразумеў, вы з Так, Валкавыска, Андрэй, так? так, гісторык з Ваўкавыска. Гісторык з Валкавыска, і вы былі замешаны ў справе з нейкай стрэльбай, адседзелі там колькі сутак, но самае галоўнае, што зараз вы вельмі моцна пошли по всем каналам, по нашим независимым СМИ, Белсат, ой, радио Свобода, хотел сказать, Еврорадио. Еўрарадыё, Вось. так. Ну і добра, што мы з вами сёння сустрэліся, таму што хацелось бы абмеркаваць вашыя словы, которые вы сказалі і на Белсаце, і на Еўрарадыё. Ну, давайте перад усім, Андрей, з вами познаёмімся. Помимо того, что вы ідзеце ў каардынацыйную раду, раскажыце, калі ласка, больш пра сябе. Ну, апроч таго, што вы з Валкавыску і то, што я сказал пра стрэльбу. Ага, добра. Так, ну, значыць, што магу расказаць пра сябе? Мне зовут Андрей Колас, мне 44 гады. Я, насамрэч, родам з Ваўкавыска, з-пад Ваўкавыска. Ну і тут пра стрэльбу-то і размаўляць няма чаго. Я быў актывістам і пацярпеў не за стрэльбы. Стрэльба гэта просто было такое, скажем так, спосаб дачапіцца да мяне. А насамрэч, канешне, я за свой актывізм быў арыштаваны. Ну і пасля ўжо, скажем так, пасля ўжо прыйшлось мне збегчы з Беларусі. Што яшчэ пра сябе расказаць? Я выкладчык, гісторык, культурны антраполаг. Працаваў у Ваўкавыскім каледжу. Акрамя таго, я лічу сябе яшчэ і менеджерам у турызме, таму што 8 год я узначальваў такое прадпрыемства турыстычнае, як маёнтак Падарожск, і быў яго дырэктарам, стваральнікам. Вось. І, на жаль, мы рабілі і амаль зрабілі музей беларускай шляхты, но зразумела, што зараз вся сядзіба, музей, і все было канфіскавана беларускімі ўладамі, і зараз ён там у заняпадзе, мой каханы маёнтак Падарожск. Падарожск — это як ехаць Брэст-Гродна. Я учыўся ў Гародні у коледжы мастацтваў і ездзіў праз Валкавыск, Падарожск, і там, калі ехаць з Берасця, з левай стараны гэтая сядзіба. Бачыце? Так, менавіта там яшчэ цікавая агароджа такая незвычайная, і брама стаіць. Вось менавіта так. Я таксама жыў у Берасцейскай вобласці, ездзіў да бабулі туды за Ваўкавыск, і таксама праязджаў яе шмат разоў. Ну, нават, вось бачыце, не думаў, што калісьці мне давядзецца ўзначаліць прадпрыемства, якое там, ну, турыстычную фірму, якая там размяшчалася. Ну, бачыце, зараз ужо больш за 5 год, як я не дырэктар, я ўжо тут, у Варшаве. Такі лёс. Окей, чаму вы з'ехалі? Чаму вы з'ехалі? Якія абставіны? Пераслед? Ну, абставіны вельмі простыя, як і у тысяч іншых людзей. Я з'ехаў
пасля арышту на суткі, і зразумеў, што мне далі паняць, што наступны арышт будзе такі, што я ўжо ніколі не выйду з турмы. Таму я з'ехаў проста таму, што я разумеў, што калі я застануся на Беларусі, я буду сядзець і не буду чарговым палітвязнем. Бо трапляў я ўжо ў РОВД ваўкавыскае не першы раз, але ж все неяк абыходзілася. Затрымалі, вечарам выпусцілі, там затрымалі, там, ну, суткі не давалі. А тут ужо далі суткі, і я зразумеў, што як бы наступнае будзе ўжо гады. А были такие предпосылки, ну, про гады ж? Вы что-то такое робили, за что можно было атрымаць гады? Я просто Дык я думаю, што нашай уладзе, якая садзіць звычайных людзей, патрыётаў і актывістаў, нашай уладзе не патрэбна нейкія там шукаць некія рэчы. Просто взяли, да, взяли і прыдумаюць, за што цябе пасадзіць, тут праблемы, быў бы чалавек, праблемы няма. Конечно, я быў актывістам, што я рабіў, ну, з маіх такіх справаў, я скажу так, як чалавек мясцовы рэгіянальны актывіст, я выхоўваў дзяцей у патрыятызме, скажем так. Я быў выкладчыкам ваўкавыскага каледжа, у мяне быў такі прадмет, як гісторыя помнікаў, прабачце, помнікі гісторыі культуры Рэспублікі Беларусь. Я заўсёды са сваімі турыстамі ваўкавыскімі, ну, турыстамі ў двухкосці, зразумела, так, со сваімі студэнтамі я ездзіў на экскурсіі, вазіў экскурсіі, вучыў іх, як гэта трэба правільна рабіць. У мяне было шмат практыкі. Карацей, я просто звычайна ў ваўкавыскім каледжы рыхтаваў патрыётаў цэлых 11 год. Вось і за гэта пацярпеў, а тут не трэба быць, ну, не трэба нешта там такое рабіць і браць аўтаматы і ісці на барыкады. Не, просто рабіце гэта на Беларусі, і вы пацерпіце адназначна, я вам так гэта скажу. Окей. Вы у эміграцыі ўжо даўно, 5 год, і, ну, насамрэч, я ведаю, што вы ўжо хадзілі ў каардынацыйную раду, былі там 32-м у спісе. Цікава, ну, вы казалі пра матыў, вы казалі, ну, прынамсі, на Белсаце і на Еўрарадыё, ну, падобныя рэчы, да? Якая ваша мэта, што вы хочаце, значыць, каб Павярнуць каардынацыйную раду так тварам да людзей. Ну, спачатку пачнем з каардынацыйнай рады. Мая мэта простая: зрабіць у ёй самафінансаванне і зрабіць так, каб яна вырашала праблемы беларусаў за мяжой, беларусаў дыаспаральных, нас, якія тут у Варшаве, у Вільні, у Тбілісі, у Батумі, тыя, якія уехалі. Ну, тому што я вам просто скажу, каардынацыйная рада на дадзены момант не можа ўплываць на людзей унутры Беларусі, і яна не можа вырашаць іх праблемы. Адзінае, хіба што за што можна учапіцца, гэта за вызваленне палітвязняў. Ну, гэта адзінае. А ў астатнім, ну, трэба шчыра прызнацца, што няма ніякіх уплывовых, ну, рэчаў, няма уплыву, і, ну, хай тады, калі няма уплыву, ну, хай каардынацыйная рада дапамагае беларусам тут. Тым больш, што асноўныя людзі, якія выбіраюць гэтую каардынацыйную раду, яны беларусы замежжа. Ну, калі я не ну, я думаю, што гэта так. То есть в асноўным галасуе дыаспара, а не беларусы тыя, якія за мяжой, тыя, якія ўнутры краіны. Таму, ну, што я магу сказаць? Першыя крокі мае, якія будуць, калі я ўсё ж такі пайду да каардынацыйнай рады, гэта будзе ўздыманне пытання аб самафінансаванні. Ну, Ну, тут все окей. просто. Да, так. Не, гэта не, ну, как Слухаю. бы, не, гэта не проста. Ну, напрыклад, ваша мэта будзе дасягнута, да?
кожны чалец каардынацыйнай рады будзе даваць 100 еўра ці 100 даляраў, да, каб мець магчымасць ездзіць там, рабіць нейкія, ну, я не ведаю, мерапрыемства, пасылаць кагосьці дэлегатам. Але як гэта суадносіцца з тым, што яна будзе ўплываць на там на нашых, скажем так, на наша кіраўніцтва? То бок, па сутнасці розніцы ж няма, што, ну, я так думаю, што яе будуць фінансаваць самі чальцы каардынацыйнай рады, ці што яе будуць фінансаваць, ну, напрыклад, за гранты. Якая розніца? Я маю пад увагай на ўплыв на там кабінет НАУ, на ОСЦ. Добра, я зразумеў. Ну, я патлумачу. Гэта не складана. Глядзіце, калі каардынацыйная рада фінансуецца самімі дэпутатамі і беларусамі, якія хочуць, скажем так, трымаць каардынацыйную раду, то гэта зусім іншая справа. Тады каардынацыйная рада не залежыць ад грантаў і можа напрамую ісці да уладаў той самай Польши, Літвы, Грузіі і размаўляць, скажем так, больш суб'ектна, больш цвяроза. Таму што калі мы, умоўна кажучы, там каардынацыйная рада альбо АПК, альбо офіс Светланы Тихановскай, калі мы ідзем, ну, уявіце сітуацыю, давайте мы змадэліруем сітуацыю. Мы, наши органы, да, офіс, кабінет і каардынацыйная рада фінансуюцца Польшай альбо Літвой. І мы ідзем у польскае міністэрства адукацыі і кажам, нам патрэбна беларуская школа. Што яны нам кажуць? Яны кажуць, так, хвіліначку, мы ж вам грошы даем на ўтрыманне. Што вы тут прыйшлі тут у нас прасіць? Ідзіце, а то не атрымаеце грошай. А калі мы прыходзім і самі сябе ўтрымліваем і кажам, што мы дыаспара, і мы можам, нам ніхто не дае ніякай капейкі, але мы самі фінансуемся, і мы будзем патрабаваць і не залежым ад вас, то мы можам патрабаваць. Гэта я думаю, што гэта зразумела. Не, Зразумееце, гэта не зразумела. То бок, типа, што вы хацеце сказаць, што калі каардынацыйная рада будзе себе скідавацца на існаванне там 100 тысяч еўра на год, як вы там подлічылі, і што гэта вырашыць праблемы, і вы сможаце прыхадзіць да уладаў і нешта патрабаваць тых краін, дзе мы жывем. Ну, какая тут сувязь, я не разумею. Глядзіце, яшчэ раз тлумачу вельмі проста. Я прыхожу ў каардынацыйную раду, я становлюсь депутатам, я сам сябе фінансую, альбо мяне нехта фінансуе. Ну, умоўна кажучы, варшаўскі бюджэт, я атрымліваю з Варшавы. Ось я іду, просто іду да міністэрства адукацыі там Польши і кажу, дайте мне, ну, хочу зрабіць беларускія моўныя класы альбо беларускамоўную школу. А мне кажуць, а чаго ты, Андрей, прыйшоў? Мы табе зарплату платим, мы табе грошы платим, ідзі адсюль. Хто ты такі? Мы тебе плаціць не будзем, мы ўвогуле разгонім все. А калі я кажу, што я сам сабе плачу, і я сам маю вагу, я сам маю самапавагу, мне плоцяць беларусы, яны за мяне падпісаліся, гэта другая размова. Я не разумею, чаму трэба гэта тлумачыць папросту. Ну, давайте яшчэ прасцейшы прыклад возьмем. Давайте возьмем прыклад дзіцёнка і бацькоў. Вось калі дзіцёнак на ўтрыманні бацькоў, ён не можа нічога патрабаваць значнага ад бацькоў, тому што ён ад іх залежыць. А калі ўжо там тінейджер, да, подростак, альбо там чалавек, якому ўжо 18-19, ну, ведаеце, такі перыяд скользкі, калі дзеці вырастаюць. Калі ён пайшоў на сваіх хлеба, калі ён там нешта робіць, ён ужо самастойны, і ён ужо па-іншаму размаўляе са сваімі бацькамі. Вось тое самае, нам трэба вырасці, проста вырасці беларусам, пачаць быць сур'ёзнымі і фінансаваць свае структуры так, як гэта робяць все астатнія народы. Як все астатнія народы фінансуюць сваіх прэзідэнтаў і свае прадстаўнічыя органы, ну, давайте тое самае рабіць і нам, беларусам. Альбо чаму мы скінулі з сябе гэтую задачу? Вось вы мне адкажыце, калі ласка. Чаму мы так вот взяли і сказалі, ай, нехта нас іншы фінансуе?
Ну вось у меня пытанне просто да беларусаў, не толькі да вас, Сергей, а да Я, беларусаў. а я, вам- Чаму а я вам легко на гэта адкажу. Вельмі легко. калі ласка, я паслухаю. Значыць, глядзіце, беларусы для таго, вы сказалі, што беларусы в эфіры беларусы недарослыя, таму што яны не хочуць самі ну, забяспечваць, утрымліваць сваю ўладу. Так вось я вам скажу, а может быть, улада, ну, мы так ва ўскосцях бярэм, да? А навошта іх утрымліваць, да? Каго утрымліваць? Мельнікаву, каго утрымліваць гэтыя слівы? Сколькі было акропных рэчаў, якія здарыліся, за якія ніхто не панёс адказнасць, а вы кажаце, давайте Светлане сабярэм мільён і будзем ее фінансаваць. Ну, вы понимаете? Глядзі, я разумею, што вы кажаце, Не-не-не, Сергей. давайте я Я уже докажу. Вы задали мне пытанне. І я вам просто тлумачу. Для того, каб людзі фінансавалі тых нашу ўладу, трэба, каб был давер і трэба, каб был вынік. То бок вы зараз з'яўляецеся у інфапрасторы на 6-й год нашай барацьбы і предлагаеце такую рэч. А за гэтыя 6 год здарыліся акропныя рэчы. Здарыўся план перамога. Сядзяць людзі ў турме. Здарыўся Гаюн. Здарылася Мельнікава. Здараліся всякія скандалы і няма ніякіх, самае галоўнае, няма ніякіх справаздач. А вы кажаце, давайте будем их фінансаваць. Да, слушайте, навошта? Любой человек скажет, слушайте, все настолько ну, как бы деградовало, и кого финансовать? Ну, зачем? Какой сенс? Я ж патлумач, пачакайце. Да, я разумею. Но справа ў тым, што я менавіта да, я згодны з гэтым, яны нічога амаль, ну, яны зрабілі, канечне, все наши органы прадстаўнічыя нешта робяць. Я не магу сказаць, што яны нічога не робяць. Тым не менш, я згодны з вами, што шмат чаго можна было зрабіць болей. Яны, канечне, все, ну, скажем так, не выконваюць тых функцый, якія патрэбны, якія яны могуць выконваць і дзеля якіх, скажем так, беларускі народ іх падтрымліваў. Ну дык я для гэтага і іду, каб гэта змяніць. Потому что мы все такія, ведаеце, мы все такія крытыканы, мы все можем пакрытыкаваць, вось пасядзець, правесці з вами эфир, мы можем пакрытыкаваць. А хто будзе рабіць? Ну вось добра, мы можем объявить сегодня с вами там наши структуры, КС, АПК, офис Светланы Тихановской, мы можем объявить их самыми дрэнными на свете структурами. И что? И что от гэтага вырашыцца мае праблемы ў Варшаве, альбо чысці праблемы у Вільні, альбо ў Тбілісі, не вырашыцца. Я иду туды, каб гэта змяніць. Гэта зразу, ну, я иду менавіта для гэтага. У меня будет 99 дзён, я их зменю. И не зменю, я разгоню кідрені фені гэтую координацыйную раду. Но я хочу зрабіць все, что я могу. Вось у меня не было за гэтыя 6 год, ну, умовно кажучи, у меня не было спробы. Вось у вас была, вы же были, Сергей, делегатом. Ну, Да. вось вы разочароваліся, вышли. А я яшчэ не разочароваўся, не выйшаў, але я иду перавернуць все гэта. І я хочу, каб да мяне далучаліся людзі, так? Ой, нешта я пропаў трошки, ну нічога. Я хочу, каб да мяне далучаліся людзі, якія думаюць таксама, якія думаюць не про тое, что там яны плохие, все там Светлана, Франа, Клатушка и все гэтыя яны плохие. Я хочу засяродзіць увагу наших гледачоў над тым, что ну добра, ну плохие, а что далей-то рабіць? Ну зразумейте, праблемы нас як дыаспоры яны не вырашацца самі. І вось я хочу паглядзець, як гэта координацыйная рада, ці яна інструмент, ці не. Я спадзяюся, вы разумееце мяне, Сергей. То есть ці можна гэты інструмент яшчэ ніякім чынам оживить по-русски, так? Оживить и скарыстаться им. Коли не можно, все, 99 дзён и кідрені фені разгоняем, потому что коли можно зрабіць самофинансование, коли можно зрабіць умоўную субъектность, я спадзяюся, наши гледачы разумеюць, что такое субъектность. Коли гэта можно зрабіць, коли умоўная Мельникова не будзе воровать умоўна незразумелыя чьи грошы, а коли грошы будуць наши,
прынамсі дэпутатаў альбо тых, хто дапамагае дэпутатам, вось тады мы будзем суб'ектнымі, і тады мы паспрабуем скарыстацца інструментам і пад назвай каардынацыйная рада. Таму што нашы праблемы ў дыаспары, іх ніхто не вырашыць. Яны застаюцца. Мы можам з вами, Сергей, тут 2 гадзіны пакрытыкаваць іх усіх. Ну, добра. А я менавіта засяродзіць увагу хачу на тым, што вось гэта тры звычайныя праблемы. Я так вось пакажу нават, так? 3. Самафінансаванне, гэта значыць суб'ектнасць. Гэта сабес, ну, разумееце, што это такое самазабеспячэнне. І гэта адукацыя, каб мы не зніклі. Наша беларуская адукацыя, інтэграваныя класы. Ўсё. Калі мы гэта зробім, гэта ўжо вялікі будзе крок. Я не хачу азірацца на гэтыя органы там дармаедаў, што там 30 мільёнаў распілілі. Ну, халера з імі, хай піляць. Давайте мы з вами аб'яднаемся. Ну, я не хачу гэтых грошай, грантаў. Потому што я бачу, як яны... Якім чынам вы гэта хаце зрабіць? Вы хотите сказать, что вы такой зайдете в координацийную раду, и ваши помыслы одразу станут реальностью. А чему? А вы не думали, чему ранее люди... не одразу станут реальностью. Не, чекайте, вы не думали, чему люди ранее выходили с координацийной рады? Вы 5 год, пробачьте, вы живете у Польши, вы что, не бачыце, што адбываецца, а вы такой кажаце, я зараз прыйду і нешта зменю. А якім чынам? Якім чынам? Вы такой думаете, что вы что-то скажете? Не, вот секундочку, вы сказали, что вы звернетеся до тых. Да не скажут, да пошел ты. Я вам скажу, что я писал листы с запытами, и мне просто не отказывают. А вы такой думаете, что вам откажут или что? Як вы гэта зробіце, напрыклад? Як вы прымусіце... Я патлумачу. Па-першае, я правёў ужо умоўныя перамовы, так, з некаторымі лідарамі, з некаторымі лідарамі не фракцый, ну, палітычных сіл, якія зараз прадстаўлены у координацыйнай радзе, і я ад паловы, прынамсі, атрымаў не дазвол, а згоду на самафінансаванне. То есть люди сказали, я готовы. Просто я хочу спытацца, вось за гэтыя 2 гады, калі існавала координацыйная рада нумар 3, хто ўздымаў гэтае пытанне? Хто там, умоўна кажучы, хто? Павел Латушка ўздымаў гэтае пытанне і выносіў на галасаванне? Не. Хто? Роза Турарбекова? Не. Хто, гэта, як яна, Молчанова, чи як там такая была? Господи, прости. Яна выносила. Хто вынес законопроект на голосование? Никто. Ось вы меня пытаете, Сергей, вы кажете, ну, ось у людей не атрымалася, яны там ляснули дверью у координацыйнай радзе. Так я не бачу голосования, я не бачу проекта самофинансования, я его зараблю. Моя сила, якая пройдзе туды, рух мой, ваш голас, ён зробіць праект і вынесе на галасаванне. І я кожнага дэпутата, хто адмовіцца ад самафінансавання, я знайду яго у Польшу, у Літве і ў Грузіі. Прыйду разам з вами. Я вас возьму, вы ўключыце камеру сваю, мы прыйдзем да яго і скажем пра самафінансаванне. Пра тое, што ён грантасос. А пры чём тут грантасос? Ну, потому что на грантах сидят все. Ну, кто все? А на чем? На самофинансировании? До рэчы, вы памыліліся. Я з координацыйнай рады не вышел, и я не на грантах. То есть вы хотите сказать, что если я приду... Не, так не, это абсолютно, просто чтобы вы ведали. Вы просто перед гэтым казали, что калі мы на грантах, мы не можем прийти до уладов. Так что, получается, что я приду до уладов и скажу, я не на грантах, давайте построим садки, или давайте нечто рабіць? Нет? Глядзіце, я чарговы раз буду тлумачыць вам пра суб'ектнасць. Суб'ектнасць зараджаецца на таких сенсах, як фінансавая самастойнасць. Ну, я як бы по-іншаму патлумачыць, мне цяжкавата. Не, вы это уже тлумачили 2 раза. Калі ты фінансава не самастойны, ты не суб'ектны.
Вы уже это тлумачили. Ну так, Хорошо. Ну, а вы мне заново... Да. так вы хотите сказать, что если координаційная рада будет сама себя забеспечивать, так она будет просто на эти гроши існаваць. А как она будет влиять? Вот сейчас координаційная рада мае ўплыв на Тихановскую, на Франыков, на ГТНАУ? Вот сейчас мает? Не, Я вы вам откажите. зараз скажу. Она мае Я ўплыв зрозумів на... ваше питання. Я зрозумів ваше питання. Ну, мае? Я скажу так: увесь вплив на офіс Світлани Тихановської і на об'єднаний переходний кабінет на дадений момент виражений у слуханнях. Тобто слухання, які проводяться, я вас не чую, А я нічого не кажу, пробачте, я вас нешта гук слухаю. пропав, альбо я не чую. Звук нормальовий. Добре. Нормальова, добре. Нешта у мене просто зависла трошки трансляція, пробачте. Значить, я кажу, єдине, що у чим виражається контроль офісу Світлани Тихановської від координаційної ради, гэта на дадений момент слухані, які були організовані і, скажімо так, просунуті з великими намаганнями менавіта вось фракцыі Прокоп'єва Єгорова. Гэтыя слухані былі, скажем так, я умовно кажучы по-русски со скрипом сделаны, но гэта ўжо некая маленькая форма контроля. Гэта ўжо і я думаю, што яе трэба развіваць у коордынацыйнай радзе. І як звязаць выбарчы орган заўсёды будзе, ён заўсёды будзе мець перавагу над, напрыклад, тым самым же аб'яднаным пераходным кабінетам, тому што выбарчы орган і як координаційная рада, як виборчий орган, ён заўсёды можа казаць, што мы прадстаўляем хай 6700, але реальных конкретных людей, якія за нас проголосовали. Андрей, вы, як некаторыя наши дзеячы, ухіліліся ад адказу. Я у вас запытаўся. Координаційная рада мае ўплыв на АПК, НАУ, на Тихановскую зараз? 5-й год нашей Добре, перамоги. я хочу, можна удакладняючае пытанне? Андрей, Што вы маеце на ўвазе пад уплывам? Ну, то есть уплыв мае такі, за самы просты уплыв, што мы можем, мы маем, ну, не мы, координаційная рада, я там на дадзены момант ніякім чынам я яшчэ пакуль не ў радзе. Што мы маем? Мы маем на дадзены момант магчымасць размаўляць на роўных, не просто там з вуліцы прыйшоў і крытыкуеш. Андрей, ну, вы уходите в бок. Андрей, вы уходите в бок. Гэта пытанне вельмі простае. Координаційная рада. Які ўплыў вы хочаце? Які ўплыў павінен мець звычайны выбарны орган парламент над органамі выканаўчай улады? Вось вы мне скажыце, і мы адкажам з вами на гэтае пытанне. Вось які ўплыў мае там іншых краін выбарчы орган? Я у вас пытаюся про нашу координаційную раду і про Світлану Тихановскую. Наша координаційная рада мае ўплыв на рашэнне Тихановскай ці не? Мае. Якія, напрыклад? Мае, тому што Тихановская будзе, яна задумываецца, што ёй рабіць, тому што яна будзе ведаць, калі яна нешта зробіць, то кожны год яна будзе прыходзіць на слуханні і атрымліваць пытанні ад дэпутатаў, што яна зрабіла, да чаго дамаглася, што хацела зрабіць і ці ёсць у яе план. Нет, чакайте, вы сказали, что координаційная рада мае ўплыв на Тихановскую. Какой конкретно? У выніку? То, что яна придет на... Куда она приходила, там, где Прокопьев организовал, так а какой тут уплыв? Она просто пришла, и все. Это ничем не скончилось, и ніякие тут решения, ну, как бы не фигуровали. Я ж спрашиваю про конкретно. Координаційная рада... Конкретно, який уплыв вам патрэбны? Вось вы мне покажите прыклад конкретного уплыва іншых выбарчых органаў на прэзідэнтаў. Ну, які вам патрэбны уплыв? То есть вы мне спытаетесь, вы что, хотите, каб я пришел, я стал депутатом, пришел и что, патрабаваў бюджет? Дык я не могу патрабаваць бюджет от офиса, бо я его не утрымліваю. Что, які ўплыв вам патрэбны? Я просто не могу зразумець. Вы кажете некие такие абстрактные речи, які, что мне... Вот смотрите, очень просто. Вот смотрите, калі координаційная рада завтра зникне, что-то поменяется?
у жыцці простога беларуса? Вось. Я і кажу, я хачу, каб каардынацыйная рада адстойвала інтарэсы беларусаў замежжа. Зараз я думаю, што калі знікне, нічога не памяняецца. Але я хачу зрабіць гэта інструментам. Менавіта таму я і кажу, давайте збіраць каардынацыйную раду як орган, які будзе адстойваць нашы інтарэсы. Ну, Вось. І хачу, ну, потому что зараз яна займаецца нейкім чынам там вынясеннем рэзалюцый па Венесуэле. Но это ага. ніякім чынам не дапамагае нам, беларусам у міграцыі, вырашаць свае праблемы. А калі, Ну, не згодны? калі прыйдзе ваша фракцыя, то гэта все зменіцца, да? Таму што вы будете самафінансавацца, да? Вот я так разумею вас? Нет, нет, не тому, что мы будем, не только тому, что мы будем самофинансоваться. Вы понимаете, Сергей, вы так все однозначно сводите? Нет, не только. Инструментов шмат. Ну, Напрыклад? по-першае, напрыклад, патлумачу. Першы інструмент гэта ўжо наяўнасць, напрыклад, большасці, калі там ёсць нейкі спікер каардынацыйнай рады, так, ён мае некі статус, якім можна з гэтым статусам прыйсці да ўладаў і нешта прасіць. Таму што на дадзены момант вы з'яўляецеся дэпутатам дзеючай, а я з'яўляюсь звычайным чалавекам. Звычайным. І я не магу просто так прыйсці і сказаць, я просто Андрей Колас з вуліцы, хачу, каб моя дачка вучылася па-беларуску, давайте мы тут арганізуем клас. А калі гэта будзе все ж таки спікер каардынацыйнай рады, прызнанай польскім выбарным органам, так, сеймам, вось, то гэта ўжо іншая справа, тому што гэта ўжо іншая вага, іншая катэгорыя. Я думаю, гэта зразумела нашим гледачам. Дык вось я і як бы прашу просто гэты інструмент зрабіць нам на карысць. Я хачу гэта зрабіць, і я думаю, што гэта атрымаецца. Я думаю, што мяне падтрымаюць, знайдуць в соцсетках, долучацца, прагаласуюць. Ну, я разумею, конечно, што можа большасць я не зберу. І я разумею, што я прайду, і будем, можа, разам з вами, можа, яшчэ з кімсьці, будем гэта рабіць. Ну, таму што я не бачу, хто з дэпутатаў зараз, з дзеючай, з 80, ну, там, засталося 60. Хто гэта робіць? Вось вы мне скажите, Сергей, а хто зараз займаецца у каардынацыйнай радзе пытаннямі інтэграваных класаў, альбо пытаннямі самафінансавання, альбо пытаннямі стварэння сабеса, ну, сабеса, разумееце, сацыяльнага забеспячэння, то есть хто гэтым займаецца у каардынацыйнай радзе? Яны панасаздавалі камісій, якія, ну, як бы, господи, прости, ну так я хочу вырашаць канкрэтныя пытанні, канкрэтныя рэчы, і я гэтым буду займацца. І все. Тут мне не трэба тут нейкіх рэзалюцый па міжнародным праве, паездак, яшчэ чагосьці. Я скажу так, каму гэта патрэбна, хто хоча, хай атрымлівае гранты і робіць далей сваю справу. Мне гэта не цікава. Мне цікавы праблемы беларусаў, якія жывуць у Польші, Літве, Грузії і ў іншых краінах. Яны мне цікавыя, я буду вырашаць праблемы свае, і тому што ў мяне такія самыя праблемы, як і у вас. Окей. Вось і ўсё. А гэта інструмент, каардынацыйная рада, гэта інструмент. Ну, які гэта інструмент? Што гэты інструмент зрабіў за гэтыя 5 год? Ну што, які гэта інструмент? Ну, Андрей, ну... Что вы у меня пытаетесь? Я там не был, вы там были. А я вам Господи, скажу, прости. Андрей. Ну, Сергей, ну вы же там были. Вы спытаетесь, кто там был. Вы меня пытаетесь, быццам бы я уже там удзельнічаў і нічога не зрабіў. А я потому что ведаю, что вы там нічога і не зробіце. Я вам просто нагадаю, памятаеце, жнівеньскі... Вось мы праверым. Ну, поглядзім. Памятаеце, летом был сход «Новая Беларусь»? Памятаеце? Куда меня не пустили, и я 2 дня стрыміў под дзвярыма праздника дэмакратыі. Ну, то бок, а для вас вось гэты выпадак... Памятаю. Для вас гэта аб чымсьці гаворыць или нет? Што мяне, чальца каардынацыйнай рады, орденоносца гениюш, политзека, который за свои пераканания не пустили на праздник демократии, на праздник Новой Беларуси. Чаму вы думаете, что
вы прыйдзеце ў каардынацыйную раду і будзеце там нешта рабіць. Хто вам гэта даст рабіць? Патлумачце мне, хто? Пачакайце. Я прыйду і зраблю. Па-першае, ну, зглядзіце, я не буду хадзіць. Калі вы падсвечваеце такім чынам, калі вас не пускаюць, то можна было по-іншаму дамаўляцца. Вы просто вылучыліся, вы, скажем так, надзялілі сябе, самі сабе прыдумалі вось функцыю, так, у каардынацыйнай радзе подсвечивать, умовно кажучи, некую касту, да, якая вас туды у сваю да сябе не пускала. Так? Я хочу сабе іншую трохі функцію. Я буду подсвечивать праз СМИ, праз блогераў, праз вас. Я буду подсвечивать. Але у мяне яшчэ і іншая функція. Прыйсці і зрабіць інструмент на карысць беларусаў. Калі не атрымаецца, я вас запрошу, і мы з вами разом распустим кідрені фені гэтую каардынацыйную раду як непатрэбны інструмент. Но спробы пакуль што такой вось я не бачу. Я не бачу спробы вырашэння маленькіх праблем дыяспары дэпутатамі дзеючай каардынацыйнай рады. Яны вырашаюць некія такія глобальныя праблемы. Ну некія праблемы такія, ведаеце, рэзалюцыі прымаюцца на ўзроўні там, ой, Трамп напаў на Іран, там, ну так халера з ім, хай нападзе хоць на Кітай, хоць на каго. У мяне праблема, простыя праблемы. Іду, не магу атрымаць за 1,5 гады, не магу атрымаць від на жыхарства і міжнародную абарону. Я у Грузіі застралі мае знаёмыя, яны ўжо там 2 гады сядзяць паміж молатам і накавальняй і нічога не могуць зрабіць. Хто вырашае іх праблемы? Ніхто не вырашае. Ну, Светлана сама, нават Тихановская, признала, вы памятаете, так, что она сказала, ну, мы не можем ничего заработать, все. Ну, так давайте спрабаваць, давайте перафарматыруемся. Формат іншы зробім і пачнем, калі мы уже не можем уплываць на беларусаў і дапамагаць беларусам унутры Беларусі, давайте дапамагаць беларусам па-за межамі. Нас тут больш за 500 000. І мы павінны таксама наши органы павінны быць тварам да тых людзей, якія з'ехалі, тварам да вось гэтых 500 000. Вось і все. Простая задача. Простая. А вы памятаеце такого рэвалюцыянера беларускага Че Гевару Сярожу Тихановскага? Ведаеце, што з ім здарылася? Так, я ведаю Сярожу Тихановскага. Ведаеце, што з ім здарылася? Конечно, ведаю. А то есть вы думаете, что если вы будете поднимать ён зараз у Амерыцы, і ён там... А чаму? А што з ім здарылася? Ён же казаў, што ён будзе наносіць удары па Лукашенка. Чаму што? Чаму в Амерыцы? Ну, да. Чаму вось так здарылася з ім? Ну, вы зразумелі мовулі? Вы у мяне пытаецеся, Сергей, вы у меня пытаетесь такие питания, лепей задать их самому Сергею. Я могу только свои меркаванні сказать. Окей, сказать вам свои меркаванні. Я вам скажу, значит, Сергей задавал пытанні, которые шли у разрез с политикой Франыка и Святланы, и поэтому его прибрали. И коли вы, ну, як вы думаете, что у вас хопіць імпэту, эмоций задавать такие пытанні, вас не пустят, як меня не пустили на конференцию Новой Беларуси. Понимаете? Ну, как бы это все вельми просто. Вельми добра. Я хочу, чтобы это отбылось. Это разве добро? Я хочу, чтобы это отбылось. Я просто хочу простых рэчаў. Подсветить и доказать, подсветить у таким выпадку, что не пустить, добра не пустить. Я упэўнены, что пустить. Я упэўнены, что я разверну, прынамсі, координацыйную раду тварам да людзей. І гэта будзе просто зрабіць. Я не бачу, что нехта... Я не збіраюсь наносить удары по режиму. Не. Тихановский хотел наносить удары по режиму, зараз ён там прасоўвае проект фінляндызацыі, гэта яго справа. Моя справа простая, маленечкая. Будем рабіць. Хорошо, Андрей, я просто хотел, чему я Сергея вспомнил, Гарсию, да? Хуана Гарсию, потому что человек с таким бэкграундом,
Разумееце, што ён мог зарабіць, да, ну, напрыклад, з яго аўтарытэтам, да, і ён здулся за 2 тыдні, да. Ну, то бок, ну, я не хачу вас как бы, ну, ну, не то что ображать, а обесценивать, но параўнанне вашего сімвалічнага капітала не параўнальна, понимаете? І вы ён нічога не зрабіў і не зробіць, а вы как бы пагатоў. Ну, я так думаю. Тоже не хачу вас. Давайте Сергей, поговорим. Давайте давайте, поговорим. я разумею. Давайте Мы, поговорим. вы, Всё, давайте все, эту мгм. тему закроем. Ну, потому что, видите, вот то мы сейчас, Андрей, вы же разумеете, я не хочу как бы вас, ну, типа, ну, ну, злить. Ну, просто у нас такая шчырая идет гутарка. Я так разумею, что вы понимаете, да, что я до вас, ну, нормально ставлюся, и у меня нет мэты, ну, вас зрабіць вам горш. Давайте я отвлечемся на одну хвілінку перад тым, як працягнем. Нас глядзіць 85 чалавек. Вас з Добре. Лукашуком глядзела 118. Ну, Лукашук круцей Мгм. крышачку еўрарадыё, чым я там, да, у іх там ёсць фінансаванне, у мяне няма. Сябры, 33 лайка, поставьте, ну, 100 стоит мэта, стоит 100, стоит 100. Слухайте, хотел у вас запытаться, опять же, на конт легітымнасці. Вы казалі 6000. 6000 гэта менш за 1% тых, хто тут прысутнічае. Гэта было ў мінулы раз. То бок, як вось вы лічыце, гэта легітымны орган, калі настолько мізернае число пагрешнасці людзей прымае ўдзел у выбарах, то бок нужна такі орган, который ну, не цікавіць нікаго. Я маю пад увагай на людзей, которые жывуць у замежжы, ён не цікавіць. 1% прагаласаваў. Я уже не кажу про тых, хто жыве ў Беларусі. Добра, давайте я вам скажу не толькі пра тых, хто прагаласаваў. Давайте я вам скажу пра тых, хто праглядывае перадачы, якія непасрэдна тычацца каардынацыйнай рады. А там, я думаю, і не 6000, і десяткі тысяч людзей цікавяцца, і значна больш. Там просто я ведаю десяткі людзей, хто баіцца галасаваць. А яны цікавяцца, ім цікава гэта. Яны просто баяцца галасаваць, баяцца ісці кандыдатамі, таму што баяцца прэсінгу з боку ўладаў. Але яны ёсць. Не трэба звужаць кола, Сергей, да 6000 чалавек. 6000 толькі прагаласавала, але я прынамсі на аднаго ведаю чалавек 5-7, которые не прагаласавалі, баяцца, бо ездзяць на Беларусь там, але яны цікавяцца. І гэта можна праглядзець па праглядах і па лайках. Вось і ўсё, як бы. Таму, разумееце, вы так радыкальна, Сергей, падыходзіце да пытанняў, вы патрабуеце такой адназначнасці і ставіце іх так, что просто, ну, давайте все разгоним. Ну так, я згодны з вами. У нас не будзе ні Светланы Тихановской, ні Павла Латушки з пераходным кабінетом, ні координацыйнай рады. Застанецца одно Еўрарадыо і Петрухин. И будем батлы устраивать на Варшаве, собираться и бить. Петрухинцы против лукашукоўцаў. Ну, давайте так зробім. Ну, что вы прапануеце? Вы добра крытыкуеце, но вы самі чалец, дзеючы чалец, і вы сабе просто выйшлі, і вы, скажем так, сабе функцыю придумали. Вы будете несці нешта там да народа. Ну, окей. Вы сабе придумали функцию. Я не ведаю, я прабачце, не глядзеў, з чым вы заходзілі, і вашу праграму, з чым вы заходзілі, і як вы яе рэалізавалі. Ну, добра, мы зараз не пра гэта. Я думаю, что давайте паразутую, что я хочу, акрамя самафінансавання, яшчэ прынесці у координацыйную раду. Можна пра гэта паразмаўляць, так? Не, Чаму я вось хочу заахвоціць людзей галасаваць? хвилинку. Я Альбо то, давайте что отказываться уже на пытанне, я не ведаю формат. нет, вот я просто хотел вам нагадать наконт легітымнасці. Это важное пытанне. То бок вы кажаце, давайте будем галасаваць, а калі прагаласуе 3 чалавека или 10, понимаете, да? Другой Ну, момант значит, яшчэ, да? яна будзе Другой момант яшчэ, Андрей. добра. Тут же ёсць яшчэ такі Мгм. момант, а хто будзе рабіць гэтыя выбары? Хто праверыць таго же лібера? Ну, хто праверыць? То, што яны кажуць, што я кажу гэта толькі з кропкі гледжання таго, наколькі гэта будзе легітымна, што
лібер, праводзіць выбары, штосьці там выдасць і ўсё. А как гэта праверыць? Вот как людзям простым знаць, што гэта выбары прайшлі чэсна, пускай там будзе 6000. Як? Понятно, вы мне пытание задаете, Сергей. У меня один отказ. Ну, пойдемте разом до Либера. Чому запросите Либера у эфир и спытайте у его механизмы. А то вы у меня Не-не-не. пытаетесь механизмы контролю Либера. Ну, так вы у меня пытаетесь, ну, як бы, вы з мяне робіце спрос таго, чаго я не рабіў, і Не. таго, чаго я А я вам не могу скажу, зрабіць. Ну, а гэта, я ну, а я чымсьці так... а я вам скажу, што механізма праверкі гэтага няма. Гэта проста паверыць на слова, да? Вось і ўсё. Нема механізма праверкі ніякага. Они просто скажуць, што ўсё, а хто такі лібер? Лібер гэта дэмсілы. І ён, ну, на мой погляд, чалавек, ну, зацікаўлены. Таму што вось ён, дарэчы, хоць і Окей, кажа, што ён не видите, на грантах, Сергей, ён бярэ видите. гранты, яго падтрымліваюць дэмсілы увесь час, і ён, ну, как бы он в сістэме. То бок я, напрыклад, супраць яго нічога не маю, але як мне быць упэўненым, што гэта ўсё было па праўдзе? Ніяк. Вось у чым справа. І гэта тоже вызывае пытанне. І не аж такі адзін разумны. Ну, і магчыма, Вы да, гэта вы і да. магчыма, гэта ўплывае на то, што людзі не хочуць і галасаваць, потому што яны ўжо ўсё зразумелі. Вось. У мяне прапанова адразу у эфіры. Давайте мы проголосуем за мой рух, ваш голас, пройдем координацыйную раду и зробім празрысты механізм галасавання. Ну, праверачны. Ну, гэта можна зрабіць, а можна сядзець крытыкаваць, а можна пайсці рабіць. Вось і ўсё. Ну Слухайте, чаму вы зараз не ўздымаеце гэта пытанне не ў сябе на стрымах, а ўздымаеце яго ў коордынацыйнай радзе, у чатах, выносіце законопроект, вы же дзеючы дэпутат. Ну чаму вы гэта уздымаеце пытанне у мяне на стрыме, калі я просто кандыдат? Ну так возьмите да зрабіце. Ну, а то атрымліваецца, што, разумееце, вы подсвечваеце праблему, і як бы вы дзеючы, ну так а у вас же есть доступ до ўсіх там заставшихся 60 человек? Дык глядзіце, калі ласка, я вам скажу, Андрей, я вам скажу, што ну, наконт сябе. Я маю досвед, і я ведаю, што сэнсу ніякага няма абсалютна. Тыя спробы, што я прадпрымаў нешта зрабіць, гэта зрабіць немагчыма. Таму што ў каардынацыйнай радзе большая палова гэта мёртвыя душы, солдаты, которые просто их позвали, они пришли и никуда не выходят. А астатнія таварышы, у тым ліку і ваш научитель, муж Турарбекавай, яны займаюцца сваімі справамі. Яны ездзяць, прапіхваюць себя, прасоўваюць, і яны вам туды не дадуць увайсці вообще никак. Вот при тым раскладзе, глядзі, который зараз ёсць, такога не будзе. глядзі. Разумееце? Паглядзі, я паспрабую ўсё гэта перавярнуць. Я менавіта туды для гэтага і іду. Ну, тое, што вы не змаглі зрабіць з вашымі намаганнямі, я зраблю са сваімі. І у мяне ёсць свае інструменты, я туды іду, каб майго научителя Павла Всеволодовича, прабачце, Терашковича, заставіць займацца не нейкім фейкавым універсітэтам, які яны ўжо некалькі год спрабуюць адкрыць, а пайсці просто-напросто у Вільні, у Варшаве, у Тбілісі і попросіць зрабіць садок маленькі, інтэграцыйны клас, ліцэй які-нибудь беларускі з выкладаннем беларускага, а не лётаць недзе ў аблаках і займацца імітацыяй. Яны кепскія, я з вами згодны, Я што не яны кажу, што яны не кепскія. выконваюць сваіх функцый. Дык давайте зробім гэты інструмент. Слухайте, вось глядзіце, вось Ну і просто все, гэта логічна. все просто. Андрей, это не просто. Вось просто глядзіце, якія садкі какога-то гісторыка з Валкавыска, калі у людзей заробак грошай, калі іх жыццё, заробкі, какие у них універсітэты, у іх фінансаванне, какие садкі. Ну, вы што, ну, не разумееце? Цяжка. Ладно, всё.
Ну, конечно, Соглашусь с тяжко, вами, да. конечно, тяжко. И Сергей, слухайте, мне просто вы закликаете людей ісці на выбары так. коаардынацыйнай рады, якая себя цалкам дыскрэдытавала, да. То бок, ну, напрыклад, да, лідар фракцыі Латушка прывёл Анжэліку Мельнікаву туды, да. Яна скрала грошы, ніякіх слуханняў не было, да. Потым памятаеце Васіля, Ваяра, которого КГБшники Громечко? приехали, да, которого КГБшники приехали во Вьетнаме, забрали. Да, памятаете скандалы с Карпушонок? То есть скандал на скандале, то бок, ну, на мой погляд, это просто такой, ну, блин, ярмарка тщеславия, молодёвы наступ, который уже поменял название себе просто на наступ, которые нигде ніколі не працавалі, яны ездзяць себе, фоткаются в Facebook, закладывать. Вы что думаете, что яны вам дадуць там штосьці зрабіць? Іх же там шмат. Ну, Чакайце, пачакайце. Я адкажу. Толькі вы сфармулюйце, калі ласка, пытанне, бо цяжка вы мне задавалі аж 4 штукі. Вось адно не якое-небудзь. а я ничего не задавал. Я просто кажу, няўжо вы думаеце, што вы там нешта зробіце? Мне не зразумела ваша Я, упэўненасць. я упэўнены. Я ў гэтым упэўнены. Калі ў мяне не атрымаецца зрабіць самафінансаванне каардынацыйнай рады, я яе распушу. Все. Я з вами згодны, Вы што яны яе не нічога не робяць. распусціце. Я Вы яе не менавіта для распусціце. гэтага і іду. Ладно, хорошо. Слухайте, Окей, давайте, я давайте, менавіта для гэтага і іду. У нас, давайте так, нас час рассудзіць. слухайте, гэта Засталося безумоўна так. недолго, да? То, что вы, просто поправлю вас крыху, то, что вы казали наконт того, что я взял на себе ролю нешта подсвечивать, я с гэтым туды и шел у координацыйную раду, и тому я свое слово стрымал. Ось, а стрымаете ли вы свое слово? Это для меня гэта не пытанне. Понимаете? Но, ну, я просто, может, вы не знали. У меня такая была программа. Я туда шел Окей. освещать, и я это делаю, потому что я не политик. Я, может быть, не вельми разумный человек. Мне, может, адукации не хапае. Но то, что я обяцаў рабіць, я то раблю. До самого конца я ніколі не сдаюсь. Ну, перад тым, як мы скончым, наконт мне вельмі ну, цікавае пытанне, навошта фінансаваць Ціхановскую. Вот гэта мне цалкам незразумела. Я патлумачу. Не, я кажу самафінансаванне не толькі Ціхановскай, любых органаў, прадстаўляючых беларусаў. Я супраць грантакратыі. Ёсць такое паняцце грантакратыі, то есть гэта ўлада грантаў. Вось я супраць чаго, а не супраць офіса Ціхановскай, альбо там сфінансаваць менавіта Франака, там прыязджаць ему грошы ў чумаданах прыводзіць. Не, не для гэтага. Я понял. Просто вы казали, что вы приводили пример наконт марафона солидарности. Так? Памятаете, вы сказали, вот собрали там 500 тысяч политзаключенных. А скажите, калі ласка, а дзе можна паглядзець справаздачу наконт гэтых грошаў? Просто куды яны пашлі? Я вам адкажу, я з вами згодны. Дык вось я менавіта і іду туды, каб гэтую справаздачу дабіцца гэтай справаздачы. Чаму вы все у мяне пытаецеся, дзе можна паглядзець? Дык давайте разам з вами пойдем. Я не ведаю, знайдзем, куды гэтыя грошы пайшлі і, умоўна кажучы, подсветім гэта. Ну, просто разумееце, што з Вроцлаву, скажите мне, расскажите, вельмі цікава. Куды гэтыя грошы пайшлі? Вы все пытаецеся на мяне віну зваліць, якую я нічога не рабіў. Вы мне кажете, адкажыце мне, дзе можна паглядзець. Андрей, таму што вы гэта прывялі як прыклад у сваёй размове, і таму я вас пытаюся. Вы сказали, что собрали грошы, ну, можем же собрать. Я поэтому пытаюсь, раз вы гэты прыклад прыводзіце, то я пытаюся, а где вынік? То бок можна ли где-то паглядзець справаздачу? А я вам скажу, что справаздачы гэтай няма. Понимаете? Няма. Так а вы ее приводите просто. И коли, например, а зачем людям собирать на ту же Тихановскую, на координационную раду, если выника нет, и гэтые гроши ушли в небо, табор уходит в небо.
Вот. Зараз патлумачу. Сергей, вы заблудзіліся ў 3 соснах. Выслухайце, калі ласка, мяне хвілінку. Да, я Я слушаю, я кажу, слушаю. грошы беларусы сабралі, аддалі, справаздачы не атрымалі. Дык я менавіта для гэтага іду, каб беларусы сабралі грошы, аддалі і атрымалі за гэта справаздачу. Гэта і ёсць самафінансаванне з канкрэтнымі ўзаемаабавязкамі. Вось і ўсё. Вот Вось вам, вот вам, вот, чаму вы кажаце, у нас няма справаздачы. Дык у мяне пытанне да тых людзей, хто збіраў, чаму няма справаздачы. Вось у мяне да іх пытанне, я і кажу, што я хачу наладзіць справаздачнасць органаў, і мы можам яе наладзіць толькі тады, калі мы будзем ім плаціць. окей, Вось і окей, ўсё. хорошо, Ну, хорошо, господи, хорошо. як бы вы мне кажаце, чаму няма справаздачы. Дык мы ж не платілі, я не трымаў гэта ў руках. Буду дэпутатам, атрымаю грошы, завезу Франаку альбо Светлане, і будзе ў мяне і хвост, і грыва. Всё. Хорошо. Вот Франаку под смотрите. хвост, Светлане Вот ў грыву і просто зрабіць. Ну, окей, давайте так, вы мне уже задавали пытанняў, я хочу адказаць. Уявім сабе, што Светлана адыходзіць ад палітыкі. Ну вось, дай бог ей здаровачка, ну захварэла, альбо там з'ехала ў Бразілію. Давайте так, добра. Мы уявім сабе, што няма ні Светланы, ні Франака. Мы уявім сабе, што Павлу Латушку, там, дай бог ему здаровачка, з ім таксама нешта здарылася, і ён вырашыў адысці ад палітыкі. І каардынацыйную раду мы таксама распусцім, яна не збярэцца. Вось 0 прагаласуе. І няма ў нас у беларусаў органаў. Ну, калісьці паўстане некае аб'яднанне, і я хачу прынцып задаць, прынцып самафінансавання, а не брання грантаў. Калі людзі бяруць гранты, яны залежаць ад тых, хто бярэ гранты. Я вам пра прынцып, а не пра тое, што мы зараз, вы мяне апускаеце нешта і ўсё кажаце, дзе ўзяць, вы нічога не зменіце, не трэба нічога рабіць, вось гэта з вашых слоў вынікае. А я кажу, што зробім. Зробім, я с вами цалкам згодны, мы гэта зробім разам і з вами, з такімі, як вы, блогерамі. Мы гэта можам зрабіць, тому што мы беларусы не тупыя людзі. Но я не лічу беларусаў ідыётамі, якія просто сядзяць і там кураць і наблюдаюць. А давайте паназіраем там за некім, як гэта назваць, за некай клоунадай. Калі няма даверу, як вы гэта зробіце? Калі ўсё дыскрэдытавана, как вы гэта зробіце? Я тлумачу. Давер нараджаецца. Гэта давер, гэта не такая субстанцыя, што яна павінна адразу быць, альбо яе не быць. Давер можна нарадзіць, і давер можна утрымаць, а самае галоўнае, нават калі няма даверу, але калі ёсць узаемныя абавязкі, падмацаваныя контрактамі і грашыма і фінансавымі пераводамі, тады ёсць адказнасць. Мы з вами размаўляем пра тое самае, мы з вами размаўляем пра сэнсы і, скажем так, узаемаабавязкі і давер паміж органамі, якія нас прадстаўляюць, і паміж намі, беларусамі, дыяспорай, ну, мной, простым чалавекам, Андрэем Коласам, які ідзе менавіта наладзіць гэтую сувязь, бо сувязі няма. І я ўбачыў, чаму гэтай сувязі няма. І я вам ужо кажу за сённяшнюю перадачу 15 разоў. Гэтай сувязі няма, таму што мы іх не утрымліваем. Першая сувязь, яна будзе фінансавай. І фінансава, калі мы будзем утрымліваць любы орган, неважно, нават давайте возьмем просто суполку беларусаў Гданьска. Ну, любы орган, там, суполку беларусаў Вільні. Любы орган, да. Давайте, мы накладываем один на одного абавязки. Я вось пра што. Давайте закругляться. Ну, я просто зразумеў вашу тезу, ну, в смысле, зразумеў ваш, как бы, наступ. Вы чамусьці вырашылі, што вы сможете гэта зрабіць. Вообще непонятно почему, потому что даверу няма. И апошняе пытанне, паважаныя сябры, дзякую вам за увагу. Надеюсь, вам наша гутарка с Андрэем Коласам падабаецца, шмат эмоцый, вось. И просто я сегодня вышел в новой конфигурации, я не вижу, короче, ваших комментариев. Это какой-то капец. Вот, я не могу их читать. Я вижу. Мы обойдемся без них сегодня. Не-не-не, Андрей, я хочу вас спросить. Вы знаете,
Насчет, значит, выборов в Координационную Раду есть разные кропки гледжання, да. Вот. Кто-то говорит, например, как Павел Усов, политолог, что нет смысла принимать в этом участие, Координаційна Рада ничего не вырашае. Вось. Хтосьці, как вы, а вы закликаете. И вы ведаеце, я вам шчыра скажу, такое шчырае пытанне, а вам не падаецца, што ну, вас выкарыстоўваюць нейкім чынам? Таму што вы з'явіліся раптоўна на Белсате, у этого, на Еврорадио. То есть я не кажу, что там вы какой-то там засланный казачок, а то, что вось где-то вы так оп, и вас сразу подхопили, о, давайте-ка сделаем типа скоро ж выборы, давайте покажем нового, адекватного, интеллигентного, с хорошим бэкграундом человека, каб ён узрушыў працэс. Но па сутнасці, як па мне, да, гэта шум. Потому что, на мой погляд, это мое меркаванне. Подозрительно, я согласен. Не-не-не, не подозрительно, а на мой погляд, что Координаційна Рада это просто, ну, это, ну, блин, ну просто зашквар і гамон, як і астатнія там наши прадстаўнічыя органы. І гэта распавядайце. Это будет апошняе пытанне, Андрэй, адкажыце, калі ласка, і, магчыма, пазней мы с вами калі-небудзь яшчэ сустрэнемся і паразмаўляем. Глядзіце, мне вельмі прыемна, што вы назвалі мяне адукаваным інтэлігентным чалавекам, так, з бэкграундам і гэтак далей, і я тут раптоўна з'явіўся вось у мас-медыа. Дык я вам скажу, не раптоўна, і будучы дырэктарам маёнтка Падарожск, я хіба што надаваў там пад сотню інтэрв'ю, у тым ліку і Белсату, і нават пацярпеў за інтэрв'ю Белсату, тому што у адным з пратаколаў адміністрацыйнага суда у мяне было напісана распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, артыкул 19.11, и там было указано, что я свое же, уласное интервью Белсату вывесил у себе на сторонце. Тому я не раптовно з'явился, просто я, может, не так часто давал интервью, и я не блогер, и я не лезу у экран. Вот зараз я, умовно кажучи, стал популярный, но я вам скажу так, як стал популярный, умовно кажучи, зацікавились мной. Я скажу так, за мной никто не стоит по одной простой причине. Просто потому, что я сбираю сам себе на свою компанию и сбираю таких же самых простых людей на эту компанию. Вось. Я спрабаваў знайсці некие, скажем так, выходы на наших на наших лідараў розных дэмакратычных рухаў, але ж я не знайшоў паразумення з імі па сваіх пунктах. Я выходзіў амаль што на ўсіх, хто зараз прадстаўлены ў Координаційнай Радзе. І ні адзін з іх мне не сказаў дакладна, што так мы будзем займацца сабесамі. Я задаваў звыклыя 3 пытанні. Будем самофинансоваться? Больше за полову сказали так. У новой Координаційнай Раде так, будем самофинансоваться. Я атрымаў такие отказы. Другое, будем робить собес свой, каб людям дапамагаць у крупных городах, где есть диаспора, каб можно было звярнуцца людям звычайным за дапамогай юрыста, психолога, перакладчика. Маўчаць. Я прыходжу з іншым. Будем займацца нашими классами интеграционными. Будем робить у городах Литвы, Грузии, Варшавы, там, Польши. Будем робить? Молчать. Я с ними не контактую, им не подобается моя повесточка. Я выхожу с этой повесткой, и глупо як бы так казаць, что яны мяне прысоўваюць. Потому что я выходжу з повесткой, якія разогнаць к ядрені. Вот и все.
Я не ведаю, вы не першы, хто задае мне гэта пытанне. Я вам адкажу так, я спрабаваў, выходзіў на Вадзіма Пракоп'ева, на Егорова, на наших всіх еўрапейскіх там лідараў, всіх гэтых альянсаў і як яны там называюцца, Господі прасці, крызісных кіраванняў і гэтак далей. І ніхто не пагадзіўся на самафінансаванне. Ніхто. Вось калі так прыходзіш да чалавека, ну я згодны, да, я там атрымаў там, я згодны плаціць па 100 евро. А калі кажу, давайте вашай фракцыі, ну мы будзем думаць. Ну вось так адказваюць, вось так адказваюць. Вось і ўсё, гэта простая праўда. Гэта не цяжка, у нас маленечкая такая суполка палітычная. Я да ўсіх дазваніўся, ўсіх спытаў. Вось Анд- нічога, я мяркую, што прайдзем у каардынацыйную раду, мой рух пройдзе, ваш голас, і я яшчэ раз пайду па ўсіх, і я думаю, я арганізую самафінансаванне каардынацыйнай рады, і гэта не складана, я гэта зраблю. І я думаю, што гэта ўжо наспела, гэта пытанне ўжо наспела нават у самых гарантасотаў. І все, мы гэта Добра. зробім. Андрей, Далей будзем ужо, скажем так, упор рабіць на офіс і кабінет. Андрей, дзякуй вам вялікі за размову. Я думаю, што вось нас глядзіць зараз, так, не бачу колькі чалавек, так, Вінко, 108 чалавек, ну, почти догнали Лукашука. Лайков маловато, конечно, цель 100. Вот, дзякуй вам вялікі за размову, дзякуй, што вы прыйшлі, вось, показалі себе Вам там таксама подписчикам канала. дзякуй, Сергей, вам за магчымасць. Дзякуй за Нет, нет, магчымасць вам выступіць у вас на канале. Прабачце, калі што не так, я занадта эмоцыйны, не, эмоцыі у мяне все вообще, трошки все. мне захопліваюць, але ж скажу так, з вами, конечно, цяжка, Сергей, вы такі чалавек, як я так не стамляўся з часоў, калі я выкладаў сваім студэнтам. Добра, дзякуй яшчэ раз вам, Сергей. Дякую, жыве Дзякуй Беларусь. за магчымасць, спадзяюся, не апошні раз мы з вами убачымся. Да, Так. да, да побачення, дякую. Поважанное господарство, я, I'm sorry, блин, я сегодня, видите, вышел в таком формате, блин, вообще в другом, и не могу читать комменты на своих гаджетах. Вот, про сегодняшнего гостя Андрея Колоса. Дякую, что вы были с нами увесь час, слухали. Я думаю, что гэта цікавая была размова. Ось, на мой погляд, не могу сказать. Ну, мне подается, что такая штучная, как выкликать цікавасць да процесса. Латушка там уже написал, что ён идея с Губаревичем, самые главные, ну, типа люди, которые думают про народ, да, там. Ось, а то, что тычыцца ідэі Андрэя наконт гэтых грошаў, самафінансавання, ну, блин, ну, как-то, ну, вообще. Жалко, что я не могу бачыць ваши комментары. Дякуй, что вы былі с нами. Дякуй за донаты вялікія. Дякуй. Ну, на гэтым на сёння ўсё, паважанае гаспадарства. Я жадаю вам усяго самага найлепшага. Ось, у нядзелю я буду по домовленности с Дмитром Американцем. У субботу мы будем с Виталем Кондратенко. У пятницу я яшчэ не ведаю. Написал я яшчэ там пару людям, кто-то не вельмі хотят да мяне прыходзіць. Ну, гэта ж не страшно. Дарэчы, Андрей сам попросился ко мне на эфир. Сябры, если хтосьці, может быть, хоча доказать, что ну, у эфиры распавесці, якая крутая и польза от наших, так сказать, лидеров, прыходзьце, поразмаўляем. То бок, ну, бываюць так эмоции как бы выходят, но вы ж бачыце, что все как бы пристойно, все, ну, в рамках там приличия, вот. Так, ну что, сябры, блин, дякую вам, дякую. Я думаю, что сегодня был хороший эфир. Дякую, что вы были
разам. Да пабачэння. Усяго найлепшага. Жыве Беларусь, Божа храні Амерыку, слава Украіне і неяк жыве Польска.